Пятый абласны форум маладых журналістаў прайшоў у Шклове на мінулым тыдні. Наш раён сустрэў прадстаўнікоў абласных і раённых СМІ, а таксама студэнтаў Магілёўскага педагагічнага універсітэта імя Аркадзія Куляшова. Падрабязнасці ў нашым наступным сюжэце. Абласны форум збірае разам маладых журналістаў ужо ў пяты раз. Раней прадстаўнікі рэгіянальных СМІ сустракаліся ў розных арганізацыях Магілёва. У гэтым годзе было вырашана змяніць абласную пляцоўку. Характэрна, што першым прымаючым раёнам быў абраны менавіта наш. Галоўнай падзеяй дня стала пленарнае пасяджэнне. У ходзе семінара маладыя журналісты абмеркавалі найбольш важныя праблемы развіцця рэгіянальных СМІ ва ўмовах канвергенцыі, а таксама падзяліліся сваім унікальным вопытам працы ў медыйных выданнях. Впервые я выступала перед такой аудиторией, мне дали слово, это очень почетно, я благодарна и, естественно, делясь опытом с коллегами и слушая других, мы узнаем что-то новое. Даже некоторые сегодня сделала пометочки для себя, темы интересные, которые можно использовать в своей работе. Пасля гэтага гасцям была арганізавана экскурсія па горадзе, а таксама па заводу газетнай паперы. Не менш цікавай стала экскурсія ў рэдакцыі раённай газеты і тэлекампаніі «Шклоў». Прадстаўнікам мас-медыя была прадэманстравана праца двух рэдакцый, а ў цэнтры паліграфіі праведзены майстар-клас па нанясенні прынта на адзенне. Спадзяёмся, што добрая традыцыя правядзення форуму не знікне, и наш город яшчэ не раз сустрэне на сваёй зямлі маладых журналистов. Ну, это уже пятый форум, можно сказать, юбилейный. Он необычен тем, что впервые проходит не в Могилеве. Я считаю, что идея была хорошая. Бывали на экскурсии, посмотрели, познакомились. Мне нравится вот такая форма проведения. Было бы здорово тоже вот так вот попутешествовать по области, посмотреть, как организуется работа в других редакциях. Поэтому только развития желаю форума и процветания.